10-разовый чемпион Беларуси и 11-разовый уладальник Кубка краины. Гэтыя вялікія перамогі брэсцкаму гандбольнаму клубу даліся нялёгка. І падчас сустрэчы ў аблвыканкаме неаднаразова гучала: сезон быў складаны. Але мяшкоўцы здолелі выканаць пастаўленыя задачы. З высокімі дасягненнямі прадстаўнікоў клуба павіншаваў кіраўнік вобласці Анатоль Лис. Ён асабіста перажываў за кожную гульню каманды, як і кожны з балельшчыкаў, ды і ў цэлым жыхароў Брэшчыны. Сегодня наш клуб является, естественно, брендом нашего города, нашей области и нашей страны. Ни один клуб по игровым видам спорта сегодня у нас не может похвастаться, что он, значит, на протяжении 3 лет выходит в плей-офф, значит, Лиги чемпионов. Анатоль Лис падзякаваў БГК за высокія перамогі, заснавальніку клуба Александру Мяшкову за падтрымку, а таксама адзначыў уклад мяшкоўцаў у развіццё дзіцячага гандболу. Галоўны трэнер БГК Сергей Бябешка і іншыя прадстаўнікі клуба былі ўзнагароджаны ганаровымі граматамі. Гандбалісты, у сваю чаргу, уручылі Анатолю Лису імянную майку і мяч з аўтографамі, якім выйгралі чэмпіянат краіны. Это первый раз, когда нас принимают всей командой губернатор, который действительно реально разбирается в гандболе и который сказал очень много теплых слов в наш адрес. Было видно, что это сказано от души, и мне очень приятно, что все-таки действительно наша команда лидер во всех отношениях, не только в Брестской области, но и в игровых видах спорта в Беларуси. Сезон по-настоящему был, да, тяжелый для нас, потому что очень много игроков травмировалось в этом году, и не хватало людей, чтобы мы, наверное, как-то достигли какой-то большей цели, для которой себя ставили. Но задачи, которые нам были поставлены, выполнены. Мы чемпионы Беларуси, обладатель Кубка Беларуси. Очень приятно, что это оценивается. И большое спасибо болельщикам за этот сезон. Павіншаваў мяшкоўцаў і кіраўнік Брэста Александр Рагачук. Ён пажадаў клубу вялікіх перамог і ў наступным годзе. Яны стануць добрым падарункам гораду ў год тысячагоддзя. Людмила Салзна, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».